Доўга я рыхтаваўся да нашай сустрэчы, скупаў, нешта скупаў. Што ж гэтага атрымалася меркаваць вам? Шановнае спадарства, дарагія сябры, Міжнародны дзень роднай мовы быў абвешчаны па прапанове Бангладеш і Саудаўскай Арабіі 17 лістапада 1999 года на 30-й сесіі ЮНЕСКО. Дзень 21 лютага быў абраны таму, што ў гэты дзень у 1952 годзе загінулі 5 студэнтаў, якія змагаліся за наданне бенгальскай мове статуса дзяржаўнай у тагачасным Пакістане, усходняя частка якога і стала пасля, а менавіта ў 1971 годзе Народнай Рэспублікай Бангладеш. Гэты дзень сімвалізуе барацьбу за права кожнага чалавека размаўляць на роднай мове і абараняць сваю культурную і гістарычную спадчыну. Сярод 25 першых суаўтараў і найбольш актыўных прыхільнікаў рэзалюцыі Генеральнай канферэнцыі ЮНЕСКО аб заснаванні Міжнароднага дня роднай мовы былі Беларусь, Літва і Расія. Тым не менш, на нашай бацькаўшчыне гэты дзень роднай мовы стаў адзначацца дзяржаўнымі установамі краіны толькі пасля таго, як беларуская мова была прызнана Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый па пытаннях адукацыі, навукі і культуры мовай, якой пагражае знікненне, то бок толькі ў 2009 годзе. Гэта значыць, праз 10 гадоў пасля таго, як было прынята такое рашэнне. Паводле ацэнкі ЮНЕСКО, у свеце налічваецца звыш 6 тысяч моў, але толькі адна з іх з'яўляецца для нас роднай. Менавіта гэтая мова самая блізкая і дарагая для нас. Менавіта ў яе моўным асяроддзі мы адчуваем сябе асабліва цёпла і ўтульна. У Беларусі, згодна з 17-м артыкулам Канстытуцыі, беларуская і руская мовы з'яўляюцца дзяржаўнымі. Аднак на практыцы адбываецца моўная дыскрымінацыя ў дачыненні да беларускай мовы. Беларуская мова па-ранейшым застаецца пад пагрозай знікнення, а яе носьбіты сутыкаюцца з сур'ёзнымі перашкодамі і нават небяспекай. Між тым, родная мова – гэта наша тоеснасць, наша гісторыя і культура. Выкарыстоўваючы яе, мы падтрымліваем уласную ідэнтычнасць, перадаем свае звычаі і традыцыі нашчадкам. Так не пакідайма ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі, бо няма мовы, няма і народа. Дзякуй. Дякую вялікі. Для вас выступаў старшыня беларускага клуба «Сябрына» гаспадар Валенцін Стэх. А цяпер мы працягваем наше свята Дня роднай мовы з Юрыем Несцяренко. Прывітаем. Добрый вечер всем. Вот, конечно, сумная нагода для створения Дня родной мовы во всем свете. Это загинулые студенты. Конечно, эта тема такая сумная перекликается и с белорусской темой, потому что, как кажуть, вельми шмат сумных моментов в нашей истории есть. Вот, але я зараз перед тем, як проспевать некалькі песен, распавяду якраз таки такую позитивную историю, она уже звязана с иммигрантским жыццём и отбылася в 23-м годзе у городе Батуми, где проходил тыдзень беларускай мовы. Вельмі добра арганізаваны, на березе мора, выдатная вялізная сцена, и там и святло, и гук, и все там грузины долучились, все там зрабілі по высшему разряду. Значит, и люди збіраліся з усіх боков, там з Грузії, со всей, нават хтосьці з Арменії там приїжджав, з беларусаў. Вось. І я ехал з Тбілісі, мяне сустрэў волонтер и привез одразу на обед у украинское кафе, где
папярэдняя дамова была, і вельмі добрая там была кухня, вельмі добрыя стравы, вельмі падобныя на беларускія, і дранікі, і розныя поліўкі, там, і супы, і што заўгодна. Вось, і мы сидели за столом, головный организатор, музычный организатор, вот это волонтер, я, и вырашали некие справы, и это была такая метусня, там треба машину, там треба подвести аппаратуру, там треба с грузином, звукорежиссером домовиться, то и все. Вот, и потом пришел час различиваться, и мы позываем эту официантку, и нам подходит, мы хотели бы различиться, а она говорит, а за вас уже различились. Ну, я гляжу на головного организатора глядит на музычного организатора, музычный на волонтера, волонтер на меня. Ну так, ничего не разумеем. А, я забылася, там на баре для вас цидулку покинули. Добро, разворачиваем эту цидулку, там номер телефона. Ну, интрига такая вельми моцная. Ну, тут же звоним, конечно, по этому телефоне и кажем, слухайте, ну, это что за прецедент такие? Вот кажут, что заплатили там нечто за нас. И там человек тлумачит. Так, заплатили тому, что я сидел за столом, побач сидели 4 белорусы, и я первый раз у житті чув, як 4 мужика белоруса розмовляють поміж собою на белорусской мове. Ось, и справа, конечно, не размова не про то, что там заплатили, там те не заплатили, а сам факт того, что головной причиной была это наша мова, это показальный таки факт. Вось, спадзяюся, гэта вясёлая такая гісторыя, не сумная, вось, может нейкім чынам нас порадовать.